Прывітанне, сябры! Прывітанне! Кар, кар, кар! Мы радыя сустрэчы з вами. І давайте неадкладна чытаць казку. Мы спыніліся на тым, што сябры аказаліся ў палоне БЖ. Яны змаглі вызваліцца з палону, а затым да іх каляднай кампаніі далучыўся і буслік. І яны разам пайшлі на сустрэчу з цымбалаўнай. Птушкі ж не здаліся і рашылі звярнуцца за дапамогай да лесавіка і паляцелі ў лісічкін лес. У гэтым лесе адбываліся дзіўныя штукі. Грыбнікі, шукаючы баравікоў, аднойчы запаўзлі ў маладыя ялінкі. Замест грыбоў яны там знайшлі незвычайную шарсцістую істоту. Яна спала, скруціўшыся ў клубок, нібы кот. Грыбнікі ад страху пакідалі кошыкі і далі лататы. Бортнік расказваў, што калі ён правяраў борць, з дупла выглянуў стары, у якога з галавы раслі бярозавыя галінкі. Стары паказаў бортніку дулю, і той ад неспадзяванкі зваліўся з драбіны. А Пётрачка настойваў, што кожны раз, калі ён едзе праз лес, на воз падсаджваецца заросшы мохам дзед, частуе гарэлкай і застаўляе спяваць песні. Такія слухі разнесліся пра лесавіка, які гаспадарыў у лісічкіным лесе. Ён тут нарадзіўся, вырас і састарэў, з лесу ніколі не выходзіў і іншага свету не бачыў. Затое ён добра вывучыў кожную жывёліну да апошняй кузюркі, якія пладзіліся ў яго валадарстве, і мог падрабляць голас і прымаць выгляд любой з іх. З раніцы да вечара ён шлындаўся паміж дрэў, бесперастанна мяняючы формы. Зрэдку пад гумор ён паказваўся наведвальнікам у сваім сапраўдным выглядзе і пацяшаўся, калі тых як ветрам зносіла. Любімым заняткам лесавіка было заводзіць у гушчар, заблытваць і заблуджваць. Ён лічыў дзень змарнаваным, калі не ўдавалася кагосьці правадзіць да ночы праз зараслі і ламачча. А вось Пётрачка, ён разам не катаўся і гарэлкай яго не паіў. Не. Цяпер лесавік прыкінуўся сухастойнай, развесіў па баках рукі ў выглядзе сохлага галля і чакаў мінакоў, каб натрэсці ім за каўнер іх ліц. Птушкі уляцелі ў лес і пачулі з'едлівы скрып. Яны прыселі на бліжэйшую сухастойну і прыслухаліся. Высахлая сасна рыпела, нібы пасмейвалася з іх. «Лесавік, ты?» – здагадалася варона і дзеўбанула сук. Сухастойна здрыханулася і замахала сухім галлём. Птушка павяла знаёмаму пра марсіян і козачку, і каляды. Лесавік тут жа ператварыўся ў лысага чалавечка зялёнага колеру з лямпачкай на галаве. «Досыць дзяцініцца, дапамажы нам!» – ушчувала лесавіка варона. «І што вы хацелі?» – спытаў лесавік. «Зрабі так, каб кампанія заблудзілася ў лесе. Яна якраз тут павінна праходзіць». Заблудзілася! З гэтага б і пачыналі. Лесавік сам быў гатовы прасіць варону, каб тая завабіла ў лес гасцей, бо ён ужо 2 дні нікога не заблытваў, не заблуджваў і губляў спартыўную форму. У выглядзе вароны ён усеўся між сябровак і весела запытаў: «Дзе і калі? Кар-кар!» «Толькі без гэтага!» – варона схапілася за галаву. «Я не разумею, дзе я, а дзе не я. Прымі свой сапраўдны выгляд». Лесавік паслухаўся і стаўся невялікім драўляным старым, месцамі пакрытым шэрсцю, месцамі парослым мохам. Замест рук у яго раслі дубцы, нага за недахопу сонца павярнулася пяткай наперад, а з галавы прабіваліся галінкі. Па вясне яны зелянелі, і лесавік станавіўся падобным на летуценную русалку. Варона здрыханулася, глянуўшы на лесавіка ў сапраўдным выглядзе, але пагладзіла яго па дубцах і выдыхнула: «Прыгажусік ты наш!» Птушкі дазволілі лесавіку блудзіць кампанію на свой густ, а самі схаваліся ў дрэвах. Першай справай лесавік, як рэжысёр у тэатры, стварыў атмасферу. У якасці агульнага настрою ён выбраў лёгкую жудасць. Лесавік загадаў савеку гакаць,
га-га, а сам то глуха рыпеў злева, то журпотна ўздыхаў справа. Для надання невялікай напружанасці ён некалькі разоў выкарыстаў прыём смех бабы-ягі, які пераняў на майстар-класе ад самой старой. А гэта як смех бабы-ягі? Ну, не ведаю, ну, напрыклад, Ага, вось як, зразумела. Лесавік акружыў кампанію ялінамі з рознакаляровымі шышкамі. Сябрам прыйшлося прадзірацца праз іх, хаця галлё балюча хвастала, а іголкі спрабавалі выкалаць вочы. Белыя шышкі на дрэвах пільнавалі, калі пад імі пройдуць вандроўнікі, і скакалі на іх з вышыні. Шышкі білі сяброў і разбіваліся самі. Пры гэтым шышак выцякала яйкападобнае змесціва, якое пэцкала жывёл і зацякала ім за шыварат. «Хе!» – крывіўся воўк. «Яйка шышкі!» – зразумеў буслік. «Выдатна мы іх пасмажам і з апетытам з'ядзём», – адказаў мядзведзь і дастаў універсальны парасон. «Сетка!» – загадаў звер і падстаўляў пад шышкі перакулены дагары парасон, як авоську. Хутка іх насыпалася цэлая гара. Яйка шышкі, якія яшчэ віселі на дрэвах, адумаліся і больш не зрываліся. «Зробім невялічкую перадышку», – сказала козачка. Сябры ператварылі паверхню парасона ў чыгун і сасмажылі на ім яйка-шышкі. «Ядуць маё! З такой хуткасцю з'ядуць увесь лес!» – зазлаваў лесавік і ажывіў гнілыя карчы. Чорныя карчажаны схамянуліся і падцягнулі з зямлі доўгае карэнне. Ш-ш-ш! Чулася шыпенне, быццам пад нагамі клупіліся змеі. Ш-ш-ш! Адно карэнішча, нібы шчупальцам, абвілося вакол козачкі і валакло яе да сябе. «Ах ты, драўляны вужака!» – усклікнуў буслік. Ён умеў распраўляцца з вужамі і змеямі ўсіх разнавіднасцяў. Буслік падхапіў дзюпай дравезнае шчупальца і кінуў за галаву. «Ай-ой-ай-ой!» Залямантавала карэнішча і дзесьці далёка плюхнулася долу. Карэнне прывыкла жыць у зямлі і вельмі баялася вышыні. Яно так перапалохалася бусліка, што пачало закопвацца назад у зямлю, нягледзячы на папрокі лесавіка. Тады карчы растапырылі сукі і намагіліся ухапіць звярэй за поўсць. «Даставайце нажы і сякеру!» – загадала козачка сябрам. Пару нажэй яна ўзяла сабе і стала ў баявую стойку. Мы ў школе вывучалі валоданне шаблямі. «За каляды!» – усклікнула яна і панеслася на карчы. Козачка з такой хуткасцю размахвала нажамі, што адсечанае галлё разглядалася, як ад бензапілы. «Гэта не козачка», – сказаў здзіўлены буслік. «А хто?» – спытаў воўк. «Гэта суперкозачка! Падтрымаем яе за каляды!» – заклікаў мядзведзь. Жывёлы кінуліся дапамагаць сяброўцы. Падарожнікі секлі сукі, але на дапамогу старым карчагам вылазілі новыя. Іх тоўстыя ствалы не мог перарэзаць ніякі нож. Карчы намагаліся сціснуць калядную кампанію і задушыць у жахлівых абдымках. Вось на якім месцы мы прыпыніліся страшным. Ну, напэўна ж неяк вызваліцца. А добра лесавіку. Ён у каго захоча, у таго і можа перарабіцца. Хоча, можа зрабіцца птушкай, а хоча козюркай. Я б таксама хацела ўмець ператварацца. І кім бы ты была? Ну, па-першае, прынцэсай. Навошта табе быць прынцэсай? Ты нашмат за яе прыгажэйшая. А гэта ж праўда, сапраўды? Дзякуй. Ну, тады б была спявачкай. Але так я таксама і цяпер ужо вельмі добра спяваю. Тады б я была школьніцай. Я б вучылася ў школе і вывучала прыроду. Але ты і цяпер яе можаш вывучаць. Ты можаш падляцець да школы, сесці на падваконне і слухаць, што вучаць вучні ў класе. О, гэта выдатная ідэя. Так што, хлопчыкі і дзяўчынкі, я абавязкова завітаю да вас у школу. Чакайце. А цяпер будзем развітвацца. Ага. Да па-ба-ба, ба-ба-ба, ба-ба-бачення. Да новых сустрэч, хлопчыкі і дзяўчынкі. Кар-кар-кар.
До новых сустреч, до побачення.